Бо як праз непаслухмянасць аднаго чалавека многія сталі грэшнікамі, так і праз паслухмянасць аднаго многія стануць справядлівымі. Мілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, першая нядзеля Вялікага посту. Распачынаю наша разважанне з гэтых слоў, якія мы пачулі у другім чытанні з паслання святога апостола Паўла да рымлян. Мы ведаем, хто гэты чалавек, праз якога многія стануць справядлівымі. Это Езус, Сын Бога. Праз непаслухмянасць Адама мы сёння праслухалі гэта ў першым чытанні з кнігі быцця, калі Адам з Евай паддаліся спакусе д'ябла, прыйшла ў свет непаслухмянасці і ўсе іншыя наступствы граху, зломанасць нашай прыроды, бунтаўнічая, пажадлівасць вачэй, пажадлівасць цела, ганарлівасць. Усе ад гэтага церпім. То Езус прыходзіць, каб гэта ўсё направіць. Распачну з той думкі, што запісана ў кнізе быцця, змей быў найбольш хітрым з усіх палявых звяроў. Мы ведаем, што сімвал змей – это сімвал сатаны. Сатана хітры. Рускае слово мне падабаецца лукавы. Лукавы. І мы павінны быць свядомымі гэта. І што з лукавасцю, з хітрасцю д'ябла ніхто з нас ніколі не справіцца. Нават не пытайцеся. Это немагчыма. Ён дух. Ён хітры, празарлівы. Ведаючы нашыя слабасці, недахопы, вельмі моцна ўмее намі маніпуліраваць на нашых жа слабасцях. Калі мы можам перамагчы д'ябла? Калі можам супрацьстаяць яму? Калі мы верым у Езуса, любім Езуса, яго наследуем і робім так, як ён нас вучыць. Ён прайшоў шлях пакоры і паслухмянасці. І это адзіны шлях перамогі сатаны. Іншага няма. Ведаеце, калі там у свеце ёсць розныя формы аскезы, там рознай духоўнасці, калі New Age прапануе рознага спосаба абожествления, так сказать, человека, яго магчымасці, да, сёння это модна, папулярна, чалавек адкрывае ў сабе новыя энергіі, сілы там і так далее, да, і ён пануе. Это ўсё ілюзорна, это ўсё фалшыва. Людзі сабе не здаюць справы, што з гэтым усім іграецца д'ябал. Это яго тактыка – запудрыць чалавеку мазгі, прабачце, да, і адвесці яго ад сапраўднага Бога, ад сапраўднай ласкі, ад таго, што сапраўды чалавека абожествляе. Толькі любоў Божая, толькі Гасподзь, наш Айцец, наш Створца. І нездарма ў першую нядзелю посту мы чытаем Евангелие ад Мацвея сёння, да, калі Дух, з вялікай літары, Святы Дух выводзіць Езуса ў пустыню на змаганне з д'яблам, каб д'ябал выпрабаваў яго. Навошта гэта працэдура, так сказаць? Езус нічога не меў у сабе ад д'ябла, нічога. Але ён выйшаў у пустыню, каб нам паказаць шлях. Так як Езус не патрабаваў хросту, бо быў сынам Бога, але хрысціўся, каб усё было справядліва. І зараз ён выходзіць на пустыню, каб паказаць нам, як змагацца з д'яблам. Якім спосабам? Не нашай аскезай, не сілай нашай малітвы, не сілай нашай інтэлігенцыі, а шляхам наследавання Езуса, абсолютно так, як ён.
Калі мы з вами распачыналі Вялікі пост, у Папельцову сераду мы об этом разважалі, я захвочваў, каб мы гэты пост перажывалі менавіта пад вось гэтым дэвізам, да, пакоры і паслухмянасці. Таму што лічу, гэта адзіны шлях духоўнага росту, бо ён нам паказаны Господам. І ўсе святыя ішлі за ім. Усе святыя хрысціяне ішлі за ім. І калі мы будзем зараз разважаць усе 3 спакусы, так каротенька, да, хачу вам паказаць менавіта ў гэтых пакусах, як Езус перамагаў д'ябла менавіта пакораю і паслухмянасцю Слова Божага. Д'ябл, выпрабоўваючы Езуса ў першай пакусе, чым ён спакушаў Езуса ў першай пакусе? То, што для чалавечай прыроды фундаментальнае для чалавека, это ежа. Хлеб. Ой, не дай Бог быць галодным. Не дай Бог, калі чалавек галодны. Ён гатовы на ўсё. Забіць, украсці. Это страшно. Нездарма Слово Божие, не памятаю, у Старым Завете, можа, у прыпавесцях Саламона сказано, што Божа, дай мне адпаведныя сродкі, каб не быць ні багатым, ні бедным. Бо багацце засляпляе, пра багацце таксама сатана спакушае, да? А беднасць можа знішчыць чалавека. Бо голад это страшно. І калі Езус, выпасціўшыся 40 дзён і 40 начэй, вы по-людску подумайте, што значыць адпасціцца, не піць, не есці 40 сутак. З навучнага пункту гледжання гэта ўжо ідзе працэс абмірання чалавека. Хай ксёндз біскуп наш выбачыць мяне, калі пачуе маю пропаведь, што праведу яго як прыклад, бо ён часамі так сурова посціцца. І калісьці дзяліўся са мною, што так сурова пасціўся, на вадзе сядзеў вельмі доўгі час. І потом, што ён адчуваў? Ён сапраўды адчуваў тое, што як быццам бы чалавек, памірае, не? Такое пачуццё. І потым, каб вярнуцца з паста, трэба крок за крокам памаленечку распачынаць есці, бо арганізм ужо настолькі адвык ад гэтага, што это непросто. Не можна сразу сабе курачкі, гриль палажыць на тарелачкі і скушаць после 41 посту. Не, магчыма, не? І вось у такім стане прырода Езуса, яго чалавечае цела, калі выпашчанае, да, д'ябл кажа Езусу: калі ты сын Божы, ужо тут нават у гэтых словах ёсць хітрасць д'ябла, калі ты сын Божы, если у тебя есть власть от Бога, скажи, каб гэтыя камені стане хлебом. Мои дорогие, для Езуса, вспомним Езуса, который на пустыне размножая хлеб, с 5 кавалкаў ці з 7 кавалкаў там рыбы, хлеба, и кормить тысячи людей, что было за проблемой сказать: хочу красную икру, хочу сервеладика, и там еще что-нибудь, овощей немножко в тарелочке, да? И бум, и кушаем. Сын Бога. І д'ябл на гэтым пачынае іграць. На чым? На уладзе Божага Сына. Ты маеш уладу, карыстай з яе. Карыстай з улады. У Езуса 0 ганарлівасці. Не падкапаўся да яго. А Езус кажа: напісана, што не адным хлебам будзе жыць чалавек, але кожным словам, што выходзіць з вуснаў Божых. Хлеб это добра, але не ад хлеба залежыць твоё жыццё вечнае. І цела і так памрэ. Дух твой павінен перамагаць нават фізіялагічныя патрэбнасці.
І як приклад привожу вам святого айца Максиміліана Марія Кольба, який паміраў за другого чоловіка голодною смертю. Голодною смертю паміраў і спяваў песні Богородицы, моліўся. Дух ягоны быў мацнейшы, ніж голод. Максиміліан на Бога спадзяваўся, ведаў, што робіць. Ён быў вышэй нават фізіялагічных патрэбнасцей. Вось это сила Божага дзіцяці. Сила чалавека, створанага на вобраз Бога. А многія людзі, удаючыся у канфармізм, у абжорства, п'янства і ва всякие чревоугодия, губяць душы свае, адхіляючыся ад Господа. Езус паказвае прыярытэт. І тут, глядзіце, пакора Езуса, ён не выкарыстоўвае сваёй улады, але б'е сатаною пакораю. Сатану б'е пакораю. Так? І чым? Паслухмянасцю Слова Божага. У другой пакусі падобным чынам сатана у святы горад ставіць Езуса ў святым горадзе наверсе святыні і кажа: «Калі ты сын Божы». І зноў, паглядзіце, і зноў ён давіць на амбіцыі Езуса. «Калі ты сын Божы, кінься вниз». Бо написано, і цитируя словы 91-го псалма. Хитрый, не? «Анёлам своим загадае наконт цябе, і на руках понесут тебе, каб ты часам не спатыкнуўся аб камень ногою сваёй». Ведаем гэты псалм? Ведаем. Слово Божие. Не? Дьявол яшчэ хитрей поступае. А что для Иисуса это? У покоры Иисус кажа, максимальная покора Сына Божьего: «Не будешь выпробовывать Пана Бога твоего». Я не поддамся на твои уловки, сатана, не буду прыгать вниз с горы, на твое слово, сатана, и на твою пропозицию. Конечно, анёлы меня понесут. Успомните момент, когда Иисус стоял перед Пилатом, и Пилат его пытается: «Ты король?» Иисус скажет: «Ты кажешь, я король. Але мое валадарство не з гэтага свету. Калі б з гэтага свету, то легіон анёлаў бы стала по обороне мяне». Что там анёл понесе на кров? Оборонили бы Иисуса. А Иисус не поддался покусе. Иисус, калі на крыжы висел и покутывал, и казал: «Ойче, чему ты меня покинул?» Это был пик терпения человека, пик терпения. А ему снизу кажут: «Калі ты сын Божий, калі ты сын Божий, зайди с крыжа, сиди с крыжа, и мы поверим, что ты Мессия». Бачите, як подобно спокушали люди Иисуса? Это дьявол. Что было, как Иисус зашел с крыжа? «Не будешь выпробовывать Пана Бога твоего, а приймай волю Божию, як Иисус». Не надо спокушать Бога. Дьявол нам часто каже: «Ну, ничего страшного. Ну, ты ж христианин, ты дитя Божие, ну, нагрешишь, покаешься, ну, придешь до Господа, все тебе отпущено, какие проблемы». Не спокушай Бога твоего, не выпробовывай. Не надо, не слухай дьявола. Супротивляйся ему, коли спокушает тебя, во всех сферах.
Чым? Як? Пакорай і паслухмянасці, так як Езус. Ты не справішся, але як Езус і з ім справішся. Ну і, канешне, пакуса супраць улады і багацця. Паставіў на высокую гару і паказаў яму валадарствы свету і всю славу. Славу. Знаете, какое слово «славу»? Величь. Это пик гонорливости, власть. Это пик гонорливости, иметь власть. І д'ябол кажа, усё табе дам, калі упадзеш і мне паклонішся. Все будет твое. Сколькі за пажадання улады і панавання над іншымі паддаюцца спакусам д'ябла і аддаюць душу сваю, занимаючы высокія пасты, занимаючы высокія папулярныя месцы на эстрадах. О, примеров не буду перечислять, их есть. А чем это заканчивается, мы тоже знаем. Что Иисус отказывает дьяволу: «Отойди, сатана, Пану Богу твоему будешь поклоняться», сказано, и только Ему будешь служить. Иисус казаў сваім вучням: у гэтым свеце уціскаюць адзін аднаго, маючы ўладу над іншым. Сярод вас няхай так не будзе. Першы сярод вас няхай стане апошнім. Хто хоча быць першым, няхай стане слугою. Вось логіка Иисуса. И тому Сын Божий, которому Бог Отец дал владу на небе и на земле, перед которым троном все поклонятся в судный день, унизив себе, ставши слугою для всех. Покора. Покора Божия Сына и послухняность Отцу. Вось, мои дорогие браты и сестры, шлях змагання з дьяволом и шлях до неба. Это шлях, который нам показал Иисус. И только з ним, только праз Яго мы можем атрымаць справедливость. Только праз Яго мы можем перамагчы спакусу дьявола. Нават калі мы падаем, калі нас обманывае, устанешь только с Иисусом и пераможешь только с ним. Тому у посте будем наследовать Иисуса, стараться. Будем стараться наследовать Иисуса. У покоры и послухняности. Аминь.